Шматлікія сучаснікі Петруся Броўкі сцвярджалі, што ён быў чалавекам вельмі дысцыплінаваным. Кандрат Крапіва успамінаў, што за доўгія гады яго знаёмства з Петрусём Броўкам той ніколі не спазняўся. Лепш прыходзіў хвілін на 10 раней. Іван Шабякін успамінаў, што яму было часам складана вытрымліваць яго надзвычайную дысцыплінаванасць і рытм працы. Часам нават прыходзілася ад Петруся Броўкі выслухоўваць папрокі за недакладнасці, спазненні, і таксама складана Шамякіну даваліся іх сумесныя шпацыры, бо Броўка не лічыў прагулку прагулкай, калі не праходзіў 6-7 кіламетраў. Нават падчас адпачынкаў Петрусь Броўка працягваў прытрымлівацца звыклага яму распарадку. Ніякіх спазненняў, ніякіх адхіленняў ад рэжыму. Абавязковыя прагулкі з раніцы, удзень, увечары, паўгадзінны адпачынку перад абедам, не болей, і пасля абеду ён ніколі не лажыўся. Сын паэта Юрый Петрович успамінаў, што Петрусь Броўка заўсёды ўставаў вельмі рана, 10 гадзін у 5, ішоў на ранішні шпацыр. Звычайна, калі сям'я ўжо жыла ў кватэры па вуліцы Карла Маркса, гэта быў шпацыр у парк Профінтэрн, зараз ён называецца парк Горкага. Вяртаўся ён дамоў каля 7 гадзін і пачынаў працаваць, а дакладней менавіта ствараць вершы. Рабіў ён гэта вось на гэтай ханапе, алоўкам у нататніку. І для стварэння вершаў яму, вядома, быў патрэбен спакой. Але паэт ніколі не злаваўся, калі да яго заходзілі родныя з нейкім пытаннем.